Першы ліст Яна, раздзел 2. Дзеткі мае, пішу вам гэта, каб вы не грашылі. Але калі б хто і зграшыў, маем заступніка перад Айцом, Ісуса Хрыста справядлівага. Ён ёсць уміласціўленне за грахі нашы, ды не толькі за грахі нашы, але і ўсяго свету. З гэтага пазнаём, што яго ведаем, калі выконваем яго прыказанні. Хто кажа, ведаю яго, і не выконвае яго прыказанняў, той і лгун, і ў ім няма праўды. А хто выконвае яго слова, у тым сапраўды любоў Бога ажыццявілася. Па гэтым вось пазнаём, што мы ў ім. Хто кажа, што ён у ім прабывае, мусіць таксама хадзіць так, як ён хадзіў. Улюбёныя, не пішу для вас новае прыказанне, але прыказанне старадаўняе, якое вы мелі ад пачатку. Даўняе прыказанне ёсць слова, якое вы чулі. Але і новае прыказанне пішу вам. Яно праўдзівае ў ім і ў вас, бо цемра прамінае, і праўдзівае святло свеціць ужо. Хто кажа, што ён у святле і ненавідзіць брата свайго, той дагэтуль у цемры. Хто любіць брата свайго, той застаецца ў святле, ды няма ў ім згаршэння. А хто брата свайго ненавідзіць, той у цемры і ходзіць у цемры, і не ведае, куды ідзе, бо цемра засляпіла вочы яго. Пішу вам, дзеткі, адпушчаны вам грахі ў імя яго. Пішу вам, айцы, вы пазналі таго, хто ёсць ад пачатку. Пішу вам, юнакі, вы перамаглі ліхога. Напісаў вам, дзеці, вы ведаеце айца. Напісаў вам, айцы, пазналі вы таго, хто ад пачатку. Напісаў вам, юнакі, вы дужыя, і Слова Божие трывае ў вас, і вы перамаглі ліхога. Не любіце свету, ані таго, што ў свеце, бо калі хто любіць свет, у тым няма любові айца. Бо ўсё, што ў свеце, пажаданне цела, пажаданне вачэй ды пыхлівасць жыццёвая, не ад айца, але ад свету. І свет мінае, і пажаданні яго. А хто спаўняе волю Божую, той трывае вечна. Дзеткі, ужо апошні час. І як вы чулі, што антыхрыст надыходзіць, і ў гэты час з'явілася многа антыхрыстаў, з гэтага пазнаём, што ўжо апошні час. Выйшлі яны ад нас, але не былі з нас, бо калі б былі з нас, засталіся б з намі. Але гэта сталася, каб выявілася, што не ўсе яны з нас. Але вы атрымалі намашчэнне ад святога, і вы ўсе гэта ведаеце. Я вам напісаў не як не ведаючым праўду, але як ведаючым яе, бо любая хлусня не ад праўды. Хто ж тады лгун, калі не той, хто пярэчыць, што Ісус ёсць Хрыстос? Той ёсць антыхрыст, хто не прызнае айца і сына. Кожны, хто не прызнае сына, не мае таксама і айца. А хто вызнае сына,
той мае і айца. Няхай захаваецца ў вас тое, што вы чулі ад пачатку. Калі тое, што вы чулі ад пачатку, захаваецца ў вас, дык вы будзеце трываць у сыне і ў айцу. А вось абяцанне, якое ён нам даў. Жыццё вечнае. Гэта ўсё я вам напісаў адносна тых, якія зводзяць вас. І намашчэнне, якое вы атрымалі ад яго, трывае ў вас, і не трэба, каб вас хтосьці вучыў, бо самае яго намашчэнне вучыць вас усяму, і яно праўдзівае, і няма ў ім хлусні, і як вас навучыла, так вы і трывайце ў ім. Дык цяпер, дзеткі, трывайце ў ім, каб калі ён з'явіцца, мелі ў ім адвагу, ды каб у дзень яго прыходу не дазналі перад ім сораму. Калі вы ведаеце, што ён справядлівы, дык ведайце, што кожны, хто чыніць справядлівасць, з яго нарадзіўся. Амін. Хвала Христу за Беларусь.